С початку гэтага года организациями концерна «Белнафтахім» выкарыстана больш як 4 мільярды рублёў інвестыцыі. Дзякуючы гэтай суме тут реалізавалі шэраг новых праектаў. Іх вынікі – гэта рэканструяваныя цэхі і новыя лініі вытворчасці. Увогуле па такіх напрамках развіцця прадпрыемства канцэрна ідуць ўжо даўно. Адзін з прыкладаў – завод поліэфірных тэкстыльных нітак адкрытага акцыянернага таварыства «Светлагорск хімвалакно». Апошнія 10 гадоў тут праводзіцца ўкараненне энергазберагаючых тэхналогій. Як вынік такой модернізацыі, павышэнне якасці прадукцыі і разам з тым зніжэнне сабекошту вытворчасці. Я прыведу фактычныя цифры. За апрель месяц мы сэканомілі порядка 216 мільйонаў беларускіх рублей. В мае месяце мы уже прагназіруецца цифра порядка 700 мільйонаў беларускіх рублей. Яшчэ адзін з наглядных прыкладаў мадэрнізацыі – гэтая швейцарская ўстаноўка. Яна лічыцца лепшай у свеце. Пахваліцца такой, акрамя светлагорскім валакно, на ўсёй постсавецкай прасторы можа толькі адна расійская вытворчасць. Перавага тэхнікі ў тым, што яна вырабляе натуралападобныя матэрыялы, якія потым будуць выкарыстаныя ў аўтамабільнай і мэблевай вытворчасці. Акрамя таго, магутнасць ўстаноўкі забяспечвае 810 тонн прадукцыі ў год. Пры гэтым да канца 2017-га тут з'явіцца яшчэ дзве адзінкі такой тэхнікі. І ў цэлым найноўшае абсталяванне, якое ўжо сёння ёсць на прадпрыемстве, мае багаты патэнцыял, асвоіць які яшчэ трэба будзе пра стварэнне вытворчасці цалкам новай прадукцыі. Это будут матэрыялы, которые будут применяться и в сангигиене, в строительстве. Очень много разных аптирочных материалов. Очень много материалов требуется для медицины, которые впитывают разные среды. Вот это предназначение будущих нитканых материалов нашего производства. Літаральна на пачатку мая зацвердзілі канцэпцыю развіцця канцэрна «Белнафтахім» на бліжэйшыя 10 гадоў. Пры гэтым галоўны курс у ёй застаўся ранейшым. Ён прадугледжвае працяг мадэрнізацыі і асваенне выпуску новай прадукцыі, у тым ліку і той, якая сёння ў нашай краіне яшчэ нідзе не вырабляецца. Але попыт на яе ўвогуле на сусветным рынку вельмі высокі. Мы стараемся заняць все нішы, которые более премиальныя рынкі. Мы ўходзім туда. 36 стран мы вошли на новые рынки только за 2015 год. И дальнейшая эта работа будет происходить. Это связано в первую очередь с тем, что наше предприятие модернизируется. Ганна Ковалева, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель», Светлогорский район.